шукать всім серцем тебе, і буду я шукать всім розумом тебе, і буду я шукать душою тебе, о Господи мой, о Господи мой, дай духа любові, увойди в життя моє, дай духа любові, увойди в життя моє, і буду я любить всім серцем тебе, і буду я любить всім розумом тебе, і буду я любить душою тебе, о Господи мой, о Господи мой. У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Пан з вами. Доброї раніці, дорогі брати і сестри. Ну, для кого раніця, для кого вже не так. Працягваем наші реколекції. Сьогодні другий день. Запрашаем Духа Святого ось на гэты час, на гэтую прысутнасць нашу у гэтай святыні, каб Слова Божае дакраналася нашых сэрцаў, каб натхняла таксама Отца Александра. Гэтую святую імшу я цэлебрую за памерлую Аліну ў першую гадавіну пасля яе смерці. Прашу для яе вечнай радасці перад Божым абліччам. Перапросім Бога за нашыя грахі. Пане, Ты пасланыя здаравей скрушаных сэрцам, змілуйся над намі. Хрысте, Ты прыйшоў паклікаць грэшнікаў, змілуйся над намі. Пане, Ты сядзіш праваруч Айца, каб заступацца за нас, змілуйся над намі. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Молімся. Божа, Ты праз свае сакрамэнты ўжо тут, на зямлі, даеш нам удзел у дабротах нябесных. Просім Цябе, кіруй намі ў гэтым жыцці і давядзі нас да святла, у якім сам прабываеш. Праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Читание книги пророка Михея. «Паси народ Твой, Пане, кием Твоим, овечек спадчыны Твоей, якія жывуць адны ў лесе сярод Кармелю. Няхай яны пасвяцца у Басане і Гілеадзе, як у ранейшыя часы, як у дні выйсці Твайго з зямлі егіпецкай, пакажы нам цуды. Які ёсць Бог, падобны да Цябе, які прабачае беззаконні і даруе правіны рэшты спадчыны Тваёй. Ён не захоўвае навекі гнеў свой, бо ў міласэрнасці ўпадабанне Яго. Ён зноў злітуецца над намі, сатрэ нашыя беззаконні і кіне ў марскія глыбіні усе нашыя грахі. Ты праявіш вернасць Якубу, міласэрнасць да Абрагама, які пакляўся бацькам нашым у даўнія часы. Гэта Слова Божае. Милосердный
милосердностью Тебе коронуем. Милосердный есть Бог, и ласкавый, не злуется вечно, и не палает гневом навеки, не чинит с нами поводле грехов наших, и не отплачивая поводле провинов наших. Милосердный есть Бог, и ласкавый. О, як высоко взносится небо над землею, настолько великая милосердность Пана до тих, хто Його боится. Як далеко всход от заходу, так отдалил от нас Он наши провины. Милосердный есть Бог, и ласкавый. Хвала Тебе, Слово Божие, хвала Тебе, Слово Божие. Устану и пойду до батьки моего, и скажу Ему: Отче, я сгрешил супроть неба и перед Тобою. Хвала Тебе, Слово Божие. Пан з вами. Читання Святого Євангелія паводле Луки. У той час наближаліся да Езуса ўсе мытнікі і грэшнікі, каб паслухаць Яго. А фарысеі і кніжнікі наракалі, кажучы: Ён прымае грэшнікаў і есць з імі. Але Езус расказаў фарысеям і кніжнікам наступную прыпавесць, кажучы: У аднаго чалавека было два сыны. Малодшы з іх сказаў бацьку: Ойча, дай належную мне частку маёмасці. І той падзяліў паміж імі маёмасць. Праз некалькі дзён малодшы сын забраў усё і ад'ехаў у далёкі край. І там растраціў сваю маёмасць, жывучы распусна. А калі ён аддаў усё, настаў вялікі голад у тым краі. І ён апынуўся ў нястачы. Тады пайшоў і наняўся да аднаго жыхара гэтага краю, а той паслаў яго на свае палі пасвіць свіней. Ён жадаў напоўніць жывот свой стручкамі, што елі свінні, але ніхто не даваў іх яму. Апамятаўшыся, ён сказаў: Колькі наймітаў у бацькі майго маюць удосталь хлеба, а я гіну тут з голаду. Устану і пайду да бацькі майго і скажу яму: Ойча, я зграшыў супраць неба і перад табою. Я ўжо не варты называцца тваім сынам. Прымі мяне як аднаго з наймітаў тваіх. І ён устаў і пайшоў да свайго бацькі. А калі быў яшчэ далёка, убачыў яго бацька ягоны і зжаліўся, і пабегшы, кінуўся яму на шыю і пацалаваў яго. А сын сказаў яму: Ойча, зграшыў я супраць неба і перад табою. Я ўжо не варты называцца тваім сынам. Бацька ж сказаў слугам сваім: Прынясіце хутчэй найлепшую вопратку і апраніце яго, і дайце пярсцёнак на руку яго, і сандалі на ногі. Прывядзіце адкормленае цяля і зарэжце, будзем есці і весяліцца, бо гэты сын мой быў памерлы і ажыў, прапаў і знайшоўся, і пачалі весяліцца. А старэйшы сын ягоны быў на полі.
І калі, вяртаючыся, падышоў дадому, пачуў музыку і танцы. Паклікаўшы аднаго са слугаў, спытаўся, што гэта такое. Той адказаў яму: брат твой вярнуўся, і бацька твой зарэзаў адкормленае цяля, бо атрымаў яго назад здаровым. Ён разгневаўся і не хацеў уваходзіць. Тады выйшаў бацька ягоны і пачаў прасіць яго. Але ён адказаў бацьку: вось я столькі гадоў служу табе і ніколі не парушыў загаду твайго, але ты ніколі не даў мне нават казляня, каб я павесяліўся з маімі сябрамі. А калі вярнуўся гэты сын твой, які змарнаваў тваю маёмасць з распусніцамі, ты зарэзаў для яго адкормленае цяля. Ён жа адказаў яму: дзіця, ты заўсёды са мною і ўсё маё тваё. А цешыцца і весяліцца трэба было таму, што гэты брат твой быў мёртвы і ажыў, прапаў і знайшоўся. Гэта слова Пана. Працягваем з вами наши рэкалекцыйныя разважанні на тэму сэрца. Жартам кажучы, займаемся дзелами сердечнымі. І сёння трошку больш хачу разважаць, можа ў нейкіх канкрэтных прыкладах, як важна пазнаваць сэрца сваё в гэтым кантэксце намеры сэрца. Вось это лепш не выдумаеш. Это подводные цячэнні у нас ёсць. Ёсць знешняе наше жыццё, уключаючы праведнасць, пабожнасць. А ёсць намеры. Яны могуць быць чыстыя, нячыстыя. І вот важна гэта ўсё пазнаваць. І я казаў, што Бог па сваёй міласці нас выпрабоўвае часам, каб мы убачылі праўду пра сябе, каб ускрываліся гэтыя намеры сэрца, але таксама гэта нейкі такі духоўны труд, каб мы самі шукалі, назіралі за сабой, пазнавалі сябе вот гэтыя скрытыя намеры. Трэба самім быць у гэтым зацікаўленым. І тое сёе можна сапраўды ўбачыць. Адзін з маіх любімых аўтараў, я ўсім яго раю чытаць, і вы не выключэнне, гэта Генрі Нувен, такі галандскі езуіт, псіхатэрапеўт. Даволі шмат выйшла кніг яго на рускай мове. Ён ужо памёр святой памяці, ў 90-е годы памёр. Ён жыў у Амерыцы, у Канадзе таксама. І ў адной са сваіх кніг ён апісвае перыяд такога свайго навяртання і вельмі глыбокага крызіса. Ён перажыў такую вельмі цяжкія дэпрэсійныя станы. І ён у гэтым часе аднаўляўся ці даходзіў да сябе ў кляштары трапістаў. Это вельмі суровы манастыр, там у Амерыцы. У яго быў сябра, абат трапістаў. І ён там прабываў, пасля нават кнігу напісаў з часу побыту ў гэтым кляштары. І вось, апісваючы свой гэты побыт, ён цікава звяртае ўвагу на такую рэч. Ён кажа: я марыў пра самотнасць. Я марыў, як мне застацца аднаму. Думаў, што это такая вялікая актыўнасць, перагруз, праца людзей, такі працагалізм, што гэта ягоныя праблемы номер адзін. І марыў астацца адзін у самотнасці з Господам. І трапіў у кляштар трапістаў, там мёртвая цішыня, аскеты. І, кажа, стаў заўважаць, што стаў са страхам і сударажна амаль што правяраць пісьма, ці прыйшлі яму пісьма. І тады стаў думаць: калі ты марыў пра самотнасць, чого ты так лётаеш пісьма правяраць? Таму што, аказваецца, это недзе ў галаве была такая схема, што табе это марыцца, самотнасць такая. А на самой справе табе трэба людзі, ты не можаш без іх, на самой справе. І трэба было акунуцца ў такі кляштар трапістаў, каб гэта зразумець, што ты без людзей не можаш на самой справе. І так мы открываем свои намеры, познаем себе. Это важно, назирать за собой. Одна з таких сфераў
где можно себе вот так вот познавать, такие вот скрытые некие намеры. Это вельми важная сфера. Это мужчынска-жаночыя адносіны. Тут таких даволі можа быць много подводных цячэнняў. Адзін з маіх выхавацеляў у свой час, калі толькі ішоў семінары ў кляштар, і ён казаў такую дзіўную фразу. Кажуць: хлопцы, толькі не навяртайце дзяўчат пасля 23 вечара. Пра Бога там гаворка не ідзе. Я яшчэ памятаю, думаю, чого это цікава, а можа вот надо якраз таки после 23. Да. Это пытанне скрытых намераў, то есть ты их нават назвать не зможешь. Ты ж будешь думать, что это про Бога. І нават, мне так недзе в голове адбіўся этот эпизод, памятаю, як аднойчы в одной пілігрымцы, не то, что вот прям пророчае такое, не, але помню, пілігрымка, так народу много, уже там недзе можа ў Будславе нешта гляжу, клерык такі мой там один знайомы і сестра законная, там нешта доўга ходзяць, гавораць молоденькие такие. Я памятаю, назираю за іх, вспоминаю про этих 23 ночи и думаю, ай, наверное, толку не будет. И не было. И один пошел в свет, и другие. Ну, не факт, что это закономерность дали, вот просто, что мы так познаем сами себе. Вот, у гэтых сферах. И, это недзе важно. Я калі ішоў у кляштар, конечно ж, это такое жыццё, без женстве, да, я свой выбор зрабіў, да, то есть я б не быў зацікаўлены будаваць адносіны з дзяўчатамі, з жанчынамі, вот, я свой выбор зрабіў, это маё пакліканне, але заўважыў, як мне падабалася пісаць пісьма сёстрам. Я перапісваўся, ведучы жыццё духоўнае з сёстрамі праз пісьма. Цяпер, конечно, троху со смехом на это гляжу, потому что, это довольно неблагая схема, это бяспечна. То есть у іх жыццё ў законе, там у мяне ў законе, да, і мы пра Бога так вот у пісьмах пагаворым. Пара гадоў так вот я перапісваў жыццё духоўнае, ведучы праз пісьма, пасля зразумеў, што не, это лішняе. Калі ў калонію хадзіў, у 12-ю калонію в Оршы, мае падапечныя, шмат пратэстантаў прыходзіла, яны мяне братам называлі, брат Александр, і кажуць такія, не один раз такія, брат Александр, кажуць, а можа у вас у парафіі ёсць сёстры, каб з імі перапісвацца? Я кажу, а чо сразу сёстры? Браты не пойдуць? Да. Не, я разумею, да, вот. Люди сидят в турме, як правило, ні кола, ні двора, ні сямей, там, ні бацькоў. Калі былі выключэнні жонкі, так яны іх там кинули, як правило. Такие вот рецидивисты, это все товарищи. Конечно, что переживаешь на вертанне, хочется жыццё уладкаваць. Это ж логично, это нормально, это адекватно. Да. Но але Богом, может, не надо прикрываться. Просто рэчы назвать своими именами, это не страшно. Это не грех. Называть свои звычайные потребы. Да, это нормально. Только главное, как вот назвать эти скрытые рэчы, да, вот. Это подводные такие некие цячэнні. Увогуле выдаецца, што на нейкім там у дзяцінстве гэта немагчыма. Вот дзецям такую тэму не патлумачыш ні за што. Само собой, это логично. Я памятаю, як я прыйшоў до сваіх сяброў, такая сям'я маладая. У іх двое, дачок, цяпер, конечно, падрослі, но на той час там адна з іх, гадоў 5 мела. Не поспел я прийти на кухню, мы сели поговорить, малая прилетая с таким текстом: «Мама, посмотри, какое у меня платье». Это ж мама ей купляла это платье. Это ж она мне показывала, мама тут ни при чем. Да. А что там девчонку тлумачить? Крутнулась и полетела. Да. Вот это дети так реагуют, это нормально. Да. Калі ў моладзі, школьников, которые едут на реколекцию, пилигримку идут, вот задавать это питание, чего вы тут збираетесь, да. Конечно, их правильный отказ, бо мы шукаем духовности. Неправильно. Это пару там таких знойдется, и то выключение. Как правило, потусить, побыть разом. Но они у гэтым еще не могут признаться. Они не могут назвать рэчы своими именами. Так вот, цікавая рэч, что я некалі чуў такую, теорию, не теорию, такую версию. Некоторые из наших братов на это звертали увагу, мар'яне, что увогуле моладдзю не павінны займацца тыя, кому до 40.
Мне раней не падабалася гэтая версія, цяпер усё больш і больш да яе пераконваюся. Чаму? Таму што пражыўшы паўвека ці там добрую палову свайго жыцця, тебе хаця бы шансы ёсць, што ты ў канцы канцоў хоць трошку сябе пазнаў. Пры добрым раскладзе, да, то есть ты разабраўся, вот што такое інстынкты, як працуе сексуальнасць, у эмоцыях разабраўся, да, ты хоць трошку можаш нешта назваць. Часто вот это у нас у касцёле такія схемы, што маладыя святары, маладыя сёстры там з моладдзю працуюць, да, яны кантакт зловяць, да, но не факт, што яны ведаюць адзін аднаго. Самі сябе не факт, што ведаюць. І вот это вот падводнае цячэнне не заўсёды вот можна назваць. Ты пры самым лепшым раскладзе можаш з гадамі назваць на самой справе, вот што табой кіруе на самой справе. Я цяпер упакорваюся як магу, там пражыўшы паўвека амаль што вот з моладдзю прыйшлося працаваць. Да. Часто моя твоя не панимаць увогуле, але разумею, што ёсць у гэтым логіка. Ёсць у гэтым нейкая Божая логіка. Ці, напрыклад, матыў служэння. Да, вот, як часам мы, як веруючыя, часам даходзім до такога, што вот я хачу паслужыць Богу. Да. На жаль, это даволі рэдка гэты пункт уключаецца, таму што, як правіла, нам ад Бога нешта трэба. Нам трэба, каб ён нас лячыў, рашаў нашыя праблемы. Вот. І часам я так з сарказмам кажу, што ну, як бы не была важнай малітва об аздараўленні ўнутраным, фізічным і так далей. Але часта гэты працэс аздараўлення, это такі духоўны, это амаль што як з будовай. Будову можна толькі пачаць, яна не сканчваецца. Ёсць такое негласнае правіла. Рамонты толькі пачынаюцца. Дарэчы, калі хто з вас робіць рамонт, лепей хутка-хутка зрабіць, таму што калі хутка не зробіш, пасля ўсе гэтыя недакончаныя справы будуць доўга і упорна. Вот, можа вы некалі падлогу тут паложыце. Вот, але тое мілыя такія справы. Вот. І падобна з малітвай аздараўлення. Да. Некаторыя толькі пачынаюць этот працэс, потом бясконца ездзяць, лечацца і так далее. Так вось прыходзіць такі момант у жыцці духоўным, калі ты не перастаеш сабой займацца, а табе становіцца нешта важнае. Вот некаторы можа такое прыйсці. Ты хочаш Господу паслужыць. Ты хочаш быць яму карысным. Это такі цвярозы характар Святога Духа. Калі ён табой паслужыўся, і табе ад гэтага радасна. Это такі даволі такі вот цвярозы характар Святога Духа. Ён это рэдка прыходзіць, на жаль. На жаль, нам рэдка здараецца. І там, дзе гэта здараецца, вот калі ўзнікае гэтая тэма «Я хачу Богу паслужыць», таксама трэба намеры правяраць. Я з той самай радасцю буду служыць Богу вот милым людям, которые добра пахнуць. Да. Ці так з той самай радасцю паслужу вонючым абостанным бамжам. Вот. Калі не, тады пытанне, націск на што? Паслужыць людям, Господу. Да. Ці ўсё-такі нешта тут ёсць скрытае на самой справе. Я памятаю, як адзін знаёмы мой клерык, яшчэ тады не пазнаваў намераў сэрца, так вот глыбока не прабываў капаць, памятаю, такую фразу сказаў, кажа: Саня, кажа, як так ёсць? Кажа, вот дзяўчына як прыгожая, дык яна нейкая разумная. Я сразу понял, что это неправда. Одразу понял, нема такой закономерности. Это иллюзия, да, что вот яна прывабная, калі прыгожая, да, и здаецца, что вот разумнай пра Бога больш пагаворыш. Нема такой закономерности. Это нейкія скрытыя цячэнні. Увогуле рэч, канешне, важная. Жанчына заўсёды павінна быць прыгожай. Да, в любым узросце, у 20 гадоў, у 80 гадоў, это прызванне жанчыны. Она ўнутрана павінна быць прыгожай. Мой любимый Гюго на эту тему там піша, человек, который смеется. Это тема скрытой внутренней прыгажости, великая тема. Знешне, ўнутрана павінна быць прыгожай. Я вам открою тайну великую. Баба – это не узрост, это состояние души. Это нечто сур'ёзнае. Бабай можна ўжо ў 30 гадоў стаць. Это нешта сур'ёзнае. Вот. Але калі мы гаворым пра нейкае служэнне,
Да, калі вот націск на тое, што я хочу паслужыць Богу, ну, то тут націск на служэнне. Да, то есть вот это вот сімпатыі чалавечыя, дзе табе прыемна, дзе не, ну, яны павінны тады адысці на другі план. Памятаю, як некалі едучы, ну, на машыне зазвычай людзей не падвожу, там розная моя філасофія, розныя прычыны, але тут памятаю, нейкі мужчына стаіць, я яго ўзяў і пашкадаваў адразу. Так протухла моя машина, вот таким нейкі сулямі, мачой, такое ўсё неблагополучна, бедалага быў. Я пасля выгрузіў яго, выпусціў, і сам на сябе злы, на што ты такое зрабіў, і еду і сам сабе кажу, ну ты ж хацеў паслужыць, хацеў зрабіць добрае дело, ну хацеў. Ну пры чым тут твой салон у машыне? Да, ты ж хацеў добрае нешта зрабіць, ну плаціць цану такую, это ж нармальна. Гэта ж нармальна. Цікава, што сёння ў Евангеліі, як ні дзіўна, вядомы тэкст пра двух сыноў, пра Айца, это вобраз Отца Нябеснага, два сына. Цікава, што тут гучыць матыў скрытых намераў і служэння. Што кажа старэйшы сын? Калі ён выказвае прэтэнзіі Айцу, ён кажа, што я табе ўсе годы служу, а ты мне не дазваляеш нават гульнуць з маімі сябрамі, казлянёнка не даеш мне. Оказывается, что значит, что он служит? Да? И он весь час чакае, что он хочет гульнуть. А служение так, ну, таки хорошая идеология, побожная. Да. И у его претензии. И он не может радоваться, вот, потому что его чаканні зусім іншыя. Это ввогуле гучыць як трагедыя, это, ну, добрая прыпаведь, классная, да, вельмі трагічная. Калі отец ему кажа, сын мой, усё маё твоё. Ты можешь радоваться со мной, это наш дом, это супольное. А у яго свае чаканні, у яго свае схемы. Он не может гэтым радоваться. Бо ён пра сяброў думае, он с імі гульнуць хоча. І он як чужы ў гэтым доме. Ён як наёмнік усё адно. Потому что скрытые намеры. А теперь вот яны, вот есть провокация. Вышло. Да, вот эти намеры вышли. Толькі што ён іх назваць не можа, гэтыя скрытыя намеры. Ну, дзе яшчэ праяўляецца вот такія падводныя цячэнні, гэтыя скрытыя намеры. Часам, ну, недзе там паглыбляючыся ў жыццё духоўнае, я не адзін раз бачыў, калі людзі, ну, просяць і вот кажуць, што ім трэба духоўны кіраўнік. Трэба правяраць намеры, навошта? Як па мне, далёка не кожнаму трэба духоўны кіраўнік. Навошта? Кожны з нас несе адказнасць перад Господам за сваё жыццё, за свае выбары. Кожнаму дадзена Слово Божие тое самае, што мне, то і вам, розніцы няма. Такія тэмы, пра которые піша святая Тэрэса Авільская, Ян ад крыжа, дзе ім трэба, ці Фаўсціна, там духоўны кіраўнік. Як па мне, гэта вялікае выключэнне. Сталы спавяднік, у гэтым логіку вялікую бачу. Каб па 10 раз тое самае не расказваць новаму ксяндзу, што ў цябе ў жыцці дзеецца. У гэтым ёсць логіка. Духоўны кіраўнік не факт, што ўсім трэба. Не факт. А за гэтым жаданнем можа скрывацца падводнае цячэнне. Напрыклад, вот сам факт, што ў мяне духоўны кіраўнік можа сведчыць пра тое, што ў мяне высокая стадыя жыцця духоўнага. Магу хадзіць і радавацца ўнутрана. Вот, что я вот такі вот молодец, такі хороший. У мяне духоўны кіраўнік появіўся. Я памятаю, як я радаваўся, як аднойчы адна дзяўчына, ну, которая недзе, можа, і ўспрымала мяне, так не назваўшы рэчы сваімі імёнамі, як кіраўніка духоўнага, а пасля ўрэшце сказала, кажа, отец, ведаеце, што мне адкрылася? Што я на самой справе ў вас папу ўвесь час шукала. Я помню, страшна радаваўся гэтаму. Чалавек назваў рэчы сваімі імёнамі. Вось это дисфункция ў сям'і. Для дзяўчыны, для жанчыны папа — это просто усім нам надо папы. Каб вот не просто каб была мужская осак у хаце, гэтага мала. Каб мужчына гэта спаўняў сваю ролю як папа. Вот это вот важно. Это для кожнага важно. А для дзяўчыны асабліва. Часто многія праблемы адсюль вот і пачынаюцца. Яна назвала рэчы сваімі імёнамі, кажа, это не патрэба духоўнага кіраўніцтва, это была патрэба папы. І калі я зразумела, кажа, ўсё стала на свае імёны, на свае месцы,
Вот. И все кіраўніцтва ў кавычках на этом скончилось. Я помню, радовался. Да. Люди назвали рэчы своими именами. Мы узгадывали уже это 6 раздел Евангелия от Матфея, где Пан Иисус, комментуючи великопостные практики, пост, молитву, милостыню, и он кажет, что не будьте криводушники, которые на показ это робят, а на самой справе іншие намеры мают. Вот. И між іншим там Пан Иисус каже, что яны любят апранаць шаты, некие долги особливые. Вот. Яны любят, как их называли рабби, наставник. То есть у них вот скрытые намеры есть. Да. Вот, а за этим внешним усім есть скрытые намеры. Теперь мне не соромно в этом признаваться, бо уже недзе там перахварэўшы, конечно, такие рэчы, але сам диву даешься, як я на початку такого монаского законного життя, вот я там думал, ну марьяне носят сутану. Ну что это такое сутана? Вот капуцины носят хабит с большим капюшоном. И сандали часом, да, и пояс вяровочку. А коли скурана и скураны пояс, вот это вот сведчыць про радикализм. И мне наивно сдавалось, что коли ты живешь у кляштары, где там чем большие стены, чем больше антураж такие вот средневековые, там толстые стены, вот это вот сведчыць про радикализм. А коли там еще песни григорианские, вот это вот прям таки святостью пахнет. Ух, да. Это с этим увогуле не связано. Да. А ты наивный, ты вот так вот думаешь, да, что вот чем больше твоя вопратка, больше сурового материала, тем больше ты сведчыць про радикализм. Неправда. Да. Ну, але ты пасля признаешься в этом. Да, ты вот скрываешь такие вот скрытые намеры, такую наивность некую там. Часом мы чуем, як люди говорят, вот, что у них есть прагнение смерти. Як правило, это гучыць катастрофично для нас. Чаму? Потому что, як правило, увогуле прагнение смерти это неблагая рэч, это нормальная рэч. Апостол Павел писал, что я хочу уже быть с Христом. Лепш, каб я тут застаўся, але я хочу уже быть с Христом. Чаму он так пишет? Потому что он любил Христа, и он хотел уже ісці ў Царство Божие. Калі мы чуем, что нехта, думая про смерть, прагне смерти, трэба проверять намеры сэрца, что за гэтым стаіць. Ці стаіць такая любоў, як у апостола Павла, что вот мне трэба быць з Господом, ці страх перад жыццём, перад цярпеннем, перад адказнасцю, перад тым, што мне не атрымоўваецца. Это розныя рэчы. А знешне выглядае падобна. Вот люди кажуць, што хочуць памёрці. А за гэтым стаяць увогуле зусім розныя тэмы. Цікава, як шмат людзей церпіць, калі ўваходзяць у брак, у сужанства, не пазнаючы сваіх намераў. Да, вот что такое сужанство? Это союз двух людей, там дети пасля нараджаюцца, ты інвестуеш у гэта новы арганізм. А некаторыя, напрыклад, просто з дома уцекалі, скорей надо уцячы ад бацькоў, вырвацца. Да, часам это удавалася, часам так, по милости Божией, траплялі ў добры саюз сужанскі. Вельмі часто не. Ну, бо это нездаровае было, бо матывы былі зусім іншыя. Часам вот сором такі, што мне ўжо столькі гадоў ўжо все надоели гаварыць, там, калі ж ты ўрэшце паннай этой старой перастанеш быць, надо замуж выходить, да. И ўрэшце выскочила. Ну, так это ж матывы так сабе. Да, тады такі чалавек, за которого выскочила, будзе мучыцца, да, напрыклад. То есть и з этими нешчырымі мотивами, ну, некоторые трапляюць добра, да, в большасці не. Вот. Ну, то есть это великая тема, это много, можно цікава даследовать. Святая Кацярына Сіенская, некалі мне вельмі падабаўся гэты вобраз. Яна як візіянерка, як містык сярэднявечна ўбачыла такі вобраз дрэва з зялёнымі лісцямі, вакол гэтага дрэва драўляныя колы. Яна спыталася: Господи, что это такое? И Господь ей сказал, что ну, дрэва это жыццё, лісця гэта мой Дух Святы, это вечна жывы, это вечная вясна. У гэтага дрэва, сказаў ей Господь, ёсць корні, гэта пакора. Дрэва питаецца вадой, гэта значыць, што трэба ўпакорыцца перада мной.
Екатерина пытается, а что такое вот это коло вокруг древа? Замкнутое коло, драўляное. И Господь сказал, это бясконцае познание, кім ёсць я и кім ёсць ты. Я был в этом от захопления, от этого образа. Да, это бясконца. Бог непознаны нам увесь час новый. Сказать, что мы его ведали, это ничего не сказать. Он увесь час новый, непознаны. И подобно себе, век живи, век вучыся. Ты познаешь, вот это скрытые некие намеры, нечто всплывают, да. Это вельми классный процесс. И там, где ідзе вось гэта працэс пазнання самого сябе, сэрца свайго, ідзе працэс ачышчэння, да, то есть ты пазнаеш нешта нядобрае, але слава Богу, называеш рэчы сваімі імёнамі, прызнаешся да гэтага, ў нейкай праўдзе становішся. Это вельмі класны працэс. И там, где этот процесс ідзе, вот Господь в сэрцы якраз таки промаўляе. Вот у этом сердце, да, я вчора тлумачил, что сердце это не такое неповерховное разумение, а вот оно скрытое, да. И там Господь промовляє у этом сердце. Якраз таки дивно, что Господу менавіта сердце треба. Не наш культ, а менавіта сердце треба. Есть вельми пригожая история, такая вельми классная. Это выбор цара Давида. Калі Бог призывае пророка Самуила помазать нового цара. І Самуил ідзе до гэтага мужчыны, да Ессе, і яны пачынаюць глядзець, каго Бог прызывае. І у яго і шмат сыноў, да, і там крытэрыі чалавечыя адны, вот ім здаецца, што гэты будзе царом, гэты, там нейкі пракачаны, высокі, класны, прыгожы. І Бог кожнаму кажа, не той. І тады Самуил пытаецца, а ёсць яшчэ хто-небудзь? Ессе кажа, да, ёсць, на полі, рыжы малы, зови яго. Так зовут Давида. І тады Бог сказаў, да, это ён. І Бог тады Самуилу тлумачыць, бо чалавек глядзіць на тое, што знешняе, а я не гляжу як чалавек, я гляжу на сэрца. І вот Бог выбірае Давіда менавіта па сэрцы. І пасля ёсць гісторыя цікавая, калі ўжо знакамітая эта вайна з філістымлянамі, калі будзе эпізод з Галіафам. І Давід там не павінен быў знайсціся. Там былі ягоныя браты, яны былі на вайне, а Давід ім панёс есці. Ён прыносіць есці, і ягоны старэйшы брат ягоны кажа такія словы, навошта ты сюды прыйшоў? Я ведаю сэрца тваё. Ты хочаш з нас пасмяяцца. У свой час мяне так уразіў гэты ўрывак, таму што родны брат, который пражыў з Давідам годы, з дня ў дзень разам, ён на самой справе не ведаў, хто такі Давід. Вот настолькі сэрцы скрытыя. Мы ў сем'ях жывём, дзеці, бацькі, браты, сёстры, мы часта не ведаем адзін аднаго. Настолькі эта тэма для нас скрытая. А Давід менавіта з-за сэрца выбірае яго Бог. Да, такі цікавы эпізод. Чаму эта тэма, такая, для мяне важная, і чаму з вами ёй дзялюся? Таму што усвядоміў, хіба што як ніколі, што да, ёсць у мяне там па міласці Божай вопыт пазнавання Святога Духа. Для мяне это шалёна важна, нейкія такія практычныя рэчы. Але я зразумеў, што з самага пачатку ў мяне спрацавала адна рэч, которую я не особо придаваў значэння. Вот яна заўсёды была са мной. Я лічыў, што это натуральна. Это такое правило, которым я жил вот на самом початку, познаючи Святого Духа, насколько мог. Жил таким правилом. Нічога не рабі, калі табе это не кладецца на сэрца. Вот усё, што ты робіш, рабі па сэрцы. Я к сабе прыслухоўваўся. Калі мне трэба было казаць казанні, канферэнцыі, людзям нешта казаць, для мяне задача номер 1 была. Ці гэта мне ляжыць на сэрца. Мой духовны настаўнік некалі сказаў, што слова трэба адкрываць на каленях. Я ішоў даслоўна, браў Біблію, станавіўся на калені, пачынаў маліцца. У мяне пытанне было номер 1. Што ляжыць на сэрца?
Вот много рэкалекцый, там много дзе езжу, часам ксяндзы кажуць, ну табе заўсёды знойдзецца што сказаць, ты столькі ўсяго прапаведваеш. І да, і не, таму што па ведах да. Ведаў хапае, пераізбытак нават. Часам здаецца. А па сэрцы это зусім другая тэма. І ў мяне нават такія страхі былі. Я памятаю, першыя годы святарства мне рэальна, чэсна вам кажу, мне было страшна ад таго, што некалі прыйдзе момант такі, а ну ж мне прыйдзецца гаварыць тое, што не ляжыць на сэрцы. Я буду гаварыць насуперак самому сабе. Мне страшна было ад таго, што я пачну разрушацца как лічнасць, калі я буду гаварыць не па сэрцы. Просто вот па ведам, бо так надо. І сколькі гадоў я здзіўляюся Господу, да, вот, можа не так это просто, да, вот я цярпець не магу катэхезы для дзяцей, вот просто страшна. Таму што я таксама ўключаю тую схему, да, вот што па сэрцы ім сказаць, вот, што на сэрца ляжыць, да. Это нейкія пошукі, это надо даць час гэтаму. Я нават этой рэкалекцыі ў Вялікім посце робячы, я падрыхтаваў адну тэму, пакуль даехаў да Лошыцы, это былі першыя рэкалекцыі, за 2 дні да Лошыцы я зразумеў, што эта тэма ў мяне гатовая, а на сэрцы не ляжыць. Мне трэба было перарабіць гэтую ўсю тэму рэкалекцыі. Прыехаў Дятлава на рэкалекцыі, я зразумеў за дзень да Дятлава, што гэта тут казаць не трэба, трэба другое казаць, і таксама трэба было перарабіць. І вот так вот это працуе. Да. І вот это вот ёсць той орган, да, у котором прысутнічае Святы Дух. Першыя годы святарства, калі я часам адпраўляў мшу ў чырвоным касцёле, калі ішоў чытаць Евангелія, кланяўся, да, вот я рэальна чуў, што ён будзе гаварыць. Вот ён рэальна фізічна адчувае, што ён будзе гаварыць, таму што это на сэрцы, по-другому няма. Часам сведчанне Господь так прызывае гаварыць, што ты ўседзець не можаш. Даруйце, бабуля моя казала, як мякіна ў срацы, такая прымаўка такая была. Ты не можешь уседзець, тебе надо сведчыць, да, ты не можешь маўчаць. И вот это вот на сэрцы. Это важно. Вот это вот, калі яго открываешь, очищаешь, да, так дзейнічае Святы Дух. Апошнюю, ну, з таких эпізодаў важных, да, это я, калі пазнаваў Святога Духа, здзіўляўся адной рэчы. Вот у Любліне я вучыўся, это ж Польша, это 400 000 жыхароў, поўна касцёлаў, поўна імшаў. А я ведаў толькі адно месца, дзе можна прыйсці на службу. Там адпраўляў мой любімы отец Роберт, такі мой сябра і духоўны настаўнік. І там адбывалася дзіўная рэч заўсёды на этой службе. Калі ён адпраўляў мшу, пачынаў прапаведваць, у мяне заўсёды ўзнікала адно пытанне: адкуль ты мяне ведаеш? Вот такое ўражанне было, што ён заўсёды гаворыць пра цябе. Касцёл вечна бітком набіты людзей. А табе здаецца, што ты вот увесь час пра цябе. Ты прыходзіш чарговы раз на імшу і зноў пра цябе. І ты думаеш, як это магчыма? Я слухаю многіх ксяндзоў, канферэнцый поўна і ўвесь час пра цябе. Все адно, як Господь вот кажа, я ведаю цябе па імені, я ведаю, хто ты такі. Пасля я зразумеў, што это характар Святога Духа. Я это не адзін раз пасля перажываў у іншых момантах, да, дзе вот, вот просто не веды цябе кранаюць, а ўсё адно вот як табе нехто хоча сказаць, я ведаю цябе. Все адно, як Христос, калі прызывае Натанаэля, Евангелие ад Яна гэта апісвае, калі ідзе пан Езус, а этот апостол будучы, который сумняваўся ў ім, і Христос кажа пра Натанаэля, кажа: вось сапраўдны ізраіліт, у которым няма крывадуша, няма падмана. Натанаэль кажа: адкуль ты мяне ведаеш? Езус кажа: я бачыў цябе пад смакоўніцай. І мы паняцця не маем, што там адбылося. Але нешта такое закрануў пан Езус, што Натанаэль скарыўся перад ім, сказаў, што ты рабі, ты настаўнік, ты месія. Таму што Езус назваў тое, што не ведаў ніхто. Вот, это недзе глыбока ў ім. Такім каротенькім сведчаннем падзялюся на эту тэму з такіх самых проста шакуючых для мяне.
калі я цікавіўся, чым ёсць школа евангелізацыі ў свой час, пасля трошку займаўся. І пазнаючы яе, я паехаў на ўкраіну, у кляштар капуцынаў, там, дзе адбывалася эта школа, і проста хацеў пажыць, паразмаўляць з капуцынамі, там, са святарамі, з братамі. І ў гэтым самым часе былі курсы евангелізацыйныя, і я на некалькі лекцый хадзіў. І думаю, пайду там вот якраз такі, дзе прапаведваюць пра Святога Духа. Ну, паслухаю, што яны гавораць. У мяне яшчэ вопыт нейкі там ужо быў, там сваё меркаванне. І памятаю, Славік такі быў свецкі аніматар. Ён прапаведваў пра Святога Духа, вельмі класныя прыклады даваў, вельмі класна ўсё разжываў. Я з ім згодны быў на 100%, але я памятаю, я сядзеў і думаў. Такая думка у мяне яркая, адна думка была. Усё гэта класна, што ты гаворыш, я згодны з табой на 100%, але ёсць нешта важнейшае над усё гэта. І гэта мудрасць Святога Духа. Вот сяжу вот так вот думаю. І раптам Славік спыняецца гаварыць і кажа, а ведаеце што? Вот усё, што я гаварыў, это ерунда на самой справе. А самое важное – это мудрасць Святога Духа. І гэта ведаю я, кажа гэты Славік, і гэта ведае отец Александр. І на мяне паказвае, а мы з ім незнаёмыя. Я пасля пытаўся ў капуцынаў, кажу, а што за Славік такі быў? То есть ён не часта там быў аніматар, нейкі там з розных парафій бралі. Я так яго і не пазнаў, хто это быў. Я быў у такім шоку, вот ўсё адно, як табе нехта, ну Славік там Славікам, этот мужчына, але ўсё адно, як нехта табе гаворыць, я ведаю цябе. У пісанні ёсць такі тэкст, я напісаў цябе на далонях маіх, ўсё адно, як наколкі зрабіў на далонях сваіх, так Бог кажа пра сваіх людзей. І вот это вот прамаўляе ў сэрцы, да, так вот, вот для чаго яно надо. Это не веды, это нешта намного глыбейшае. Вот у сэрцы являе сваю прысутнасць Святы Дух. Аман. Да Бога, які праз Езуса Хрыста паказвае свету сваю міласэрнасць, узнясём нашыя супольныя просьбы. Молімся за святы касцёл, каб праз служэнне ўсяму свету ён быў верны вучэнню свайго заснавальніка, Езуса Хрыста. Цябе просім. Молімся за святароў, каб улада адпушчэння грахоў, якую яны атрымалі, заахвочвала іх да адданай пастырскай працы. Цябе просім. Молімся за людзей, якіх дакарае сумленне, каб яны поўнасцю даверыліся Богу і праз шчыры жаль за грахі і пакаянне атрымалі ўнутраны супакой. Цябе просім. Молімся за міністрантаў нашай парафіі, каб Бог благословіў іх на службу пры алтары Пана. Цябе просім. Молімся за нашых памерлых, асабліва за Аліну ў першую гадавіну пасля смерці, а таксама за Алексея, каб праз Божую міласэрнасць маглі ўвайсці ў радасць неба. Цябе просім. Молімся за нас, тут сабраных, каб мы ўмелі ў нашым асяроддзі сведчыць пра Божую міласэрнасць, якую спазналі ў сваім жыцці. Цябе просім. Божа, Ты праз смерць і васкрасенне свайго Сына ўмацаваў у нашых сэрцах надзею на вечнае збаўленне. Выслухай нашыя малітвы і ўчыні, каб усе людзі сталі ўдзельнікамі справы адкуплення. Праз Хрыста, Пана нашага. Близко, близко ля мяне, мой
Молитеся, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру принял Бог, Отец Усемогутный. Милосердный Боже, праз найсвяцейшую ахвяру няхай здзейсніцца справа нашага адкуплення. Няхай гэтая ахвяра захавае нас ад грахоўных правінаў і прывядзе да вечнага збаўлення. Праз Хрыста, Пана нашага. Пан з вами. Угору сэрцы. Падзякуем Пану Богу нашаму. Сапраўды, годна гэта і справядліва, каб мы заўсёды Табе складалі падзяку, Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа. Ты няспынна пабуджаеш нас да больш поўнага жыцця ў Табе і не перастаеш міласціва прабачаць грэшнікам, якія спадзяюцца на Тваю бязмежную міласэрнасць. Хоць мы столькі разоў парушалі Твой запавет, Ты не адвярнуўся ад нас, а праз Сына Твайго Езуса Хрыста, нашага Адкупіцеля, з'яднаў усіх людзей у адну сям'ю непарыўнай повяззю новага запавету ў любові. Цяпер Ты даеш час ласкі і паяднання Тваім верным, якія скіроўваюць да Цябе свае душы, каб ва ўсім, спадзеючыся на Хрыста і нястомна служачы бліжнім, яны заўсёды жылі паводле натхненняў Духа Святога. Таму ўдзячныя за нашае збаўленне мы з радасцю і захапленнем праслаўляем таямніцу Тваёй любові, разам з усімі анёламі і святымі усклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Госанна на вершинах, благословленный тот, кто приходит у имя Пана. Госанна на вершинах. Усемагутны Ойча, мы праслаўляем Цябе праз Езуса Хрыста, Твайго Сына, які прыйшоў у імя Тваё. У ім Ты падаеш руку грэшнікам, і Ён з'яўляецца для людзей словам збаўлення і дарогай, якая вядзе нас да сапраўднага супакою. Хоць мы з-за сваіх грахоў аддаліліся ад Цябе, Пане, Ты прывёў нас да паяднання праз смерць Твайго Сына, каб, вярнуўшыся ўрэшце да Цябе, мы любілі адзін аднаго. Складаючы Табе ахвяру Хрыста, якая прынесла нам паяднання, просім Цябе, спашлі Духа Твайго і асвяці гэтыя дары, каб сталіся яны целам і крывёю Сына Твайго, які нам наказаў здзяйсняць гэтую таямніцу. Ён, жадаючы аддаць жыццё дзеля нашага вызвалення, калі спажывалі вячэру, узяў хлеб у свае рукі і, падзяку Табе складаючы, благаславіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам, у той самы вечар узяў келіх благаслаўлення ў рукі свае і, праслаўляючы Тваю міласэрнасць, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры.
успамінаючы смерць і ўваскрасенне Твайго Сына, які пакінуў нам задатак сваёй любові, складаем Табе найсвяцейшую ахвяру, у якой Ты даеш нам дасканалае паяднанне. Святы Ойча, пакорна Цябе просім, прымі разам з Тваім Сынам таксама і нас, і ў гэтай збавеннай гасціне дай нам духа Яго любові, які дапамагае пераадолець усё, што нас раздзяляе і аддаляе ад Цябе. Дух Святы ўчыніў касцёл Твой сярод людзей знакам Тваёй еднасці і прыладаю супакою. Няхай ён захоўвае нас у еднасці з нашым папам Францішкам, біскупам нашым Юзафам, з усімі біскупамі і ўсім народам Тваім. Як Ты сабраў нас зараз за сталом Твайго Сына, так збяры нас са слаўнай Багародзіцай Дзевай Марыяй, са святым Юзафам і абраннікам, са святымі апостоламі і ўсімі святымі, а таксама з братамі нашымі і з усімі, хто ў прыязнасці Тваёй адышоў з гэтага свету, на гасціну вечнай еднасці, на новым небе і новай зямлі, дзе мы будзем радавацца паўнаце Твайго супакою у Езусе Хрысце, Пану нашым. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа, Ойча ўсемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала, праз усе векі вечныя. Просім Айца Нябеснага, каб адпусціў нам грахі і захаваў нас ад злога. Ойча наш, прыйдзі валадарства, будзь воля Твоя, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам віны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад зла. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакою дні нашыя. Дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою. Чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Хрыста. Пане Езу Хрысте, Ты сказаў апостолам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашыя, але на веру касцёла Твайго, і будзь ласкавы, згодна з Тваёй воляй, адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. Перадайце бліжняму знак супакою. Baranku Boży, jaki beresz na siebie grzechy światu, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, jaki beresz na siebie grzechy światu, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, jaki beresz na siebie grzechy światu, ogarnij nas supakojem. Вось баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, шчаслівыя, пакліканыя на вячэру ягоную. Пане, я не варты, каб Ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа моя.
Сыне, трэба цешыцца і весяліцца, бо брат твой гэты быў мёртвы і ажыў, і прапаўшы знайшоўся. Я ў сэрцы сваім нарадзіў цябе, калі ты пра мяне яшчэ не думаў, і ў гэты момант запрасіў цябе падарожжа ласкі, дзе так шмат ёсць цудаў. На пробітых далонях маіх запісаў я тваё імя. На пробітых далонях маіх ты у вечнасці. На пробітых стопах маіх, як адбітак твае шляхі, па якіх я хадзіў з табой, каб цябе знайсці. На тваім шляху будуць боль, цярпенні, пакладзі у стоп Хрыста все свае сумненні. Ты схавай сваю бяду в сэрцы, што так любіць. Езус ёсць нам спакой да сябе притуліць. На пробітых далонях маіх запісаў я тваё імя. На пробітых далонях маіх ты у вечнасці. На пробітых стопах маіх, як адбітак твае шляхі, па якіх я хадзіў з табой, каб цябе знайсці. На пробітых далонях маіх запісаў я тваё імя. На пробітых далонях маіх ты у вечнасці. На пробітых стопах маіх, як адбітак
Молімся. Боже наш Ойче, няхай прыняты сакрамент напоўніць глыбіні нашага сэрца і зробіць нас удзельнікамі Тваёй ласкі. Праз Хрыста, Пана нашага. Дзякуй шчыры за супольную малітву. У 11:30 распачнецца крыжовы шлях для дзяцей і бацькоў. Хто жадае, можна застацца. Заўтра будзе трэці дзень нашых рэкалекцый, расклад імшаў нядзельных з рэкалекцыйнай навукай, як звычайна. Сардэчна запрашаем. Прыміце Божае благословенне. Пан з вами. Пане наш Боже, у міласэрнасці Тваёй выслухай просьбы тых, хто ўзносіць да Цябе свае малітвы, і даючы ім тое, чаго яны прагнуць, навучы іх жадаць таго, што Табе даспадобы. Праз Хрыста, Пана нашага. Благаслаўленне ўсемагутнага Бога, Айца і Сына і Духа Святога, няхай сыдзе на вас і застанецца назаўсёды. Ідзіце ў супакоі Хрыста. Святы Арханёле Міхалі, беражы нас у змаганні. Будь нам обороной, князь войска небесных, моцай Божией, спи перед нас, и дыши какие нас душу. Буде Божая во мне, спевом славлю
Раз. Дзеці, калі ласка, хто мае свечачкі, станьце кожны насупраць сваёй стацыі. Егорка. Давайте хутенько становимся. Калі ты хочаш ісці за мной, выракайся самога сябе. Выкрыш, ідзі за мной. Калі ты хочаш жыццё сваё зберагчы, загубіш яго, а калі загубіш, дзеля мяне зберажэш. Не люби Христа без крыжа, не люби крыж без Христа. Калі хочаш, можаш пайсці дарогай сваёй. Калі любіш мяне, бяры крыж, ідзі за мной. У імя Отца і Сына і Духа Святого. Пане Езу, который заплатил великую цену, откупивши нас про свою наидорожейшую кровь, дякуем Тебе за Твою великую ахвяру и просим Тебе, каб Ты разом з нами пройшоў гэты шлях, благослови наши думки, каб мы молились и разважали, засяроджваючы свае думкі над гэтым набажэнствам, благослови наше сердце, каб зерне Тобою посеянное прорастало и приносило богаты плён у нашым жыцці. Няхай гэты набажэнства, гэты шлях будзе для нас Тобою помазаны у Твоей прысутнасці, няхай прынясе плёны у нашым духовным жыцці. На шляху я Цябе сустракаю, и тяжко крыжа дотыкаю. Езу, за Тобой пойду тихо, сутешу смуток Твой крыху. Тихо стоишь так, а люди голосят, болят злые словы. Тебе устяж одного, на шляху я Тебе сустракаю, и тяжко крыжа дотыкаю. Езу, за Тобой пойду тихо, сутешу смуток Твой крыху. Стацыя першая. Езус асуджаны на смерть. Кланяемся Табе, Пане Езу Христе. Бо праз крыж і муку свою свет откупил Ты. Евангелие нам апавядае, што ў той час, калі судзілі Пана Езуса, Ірад, кароль Ізраіля, і Пілат, намеснік рымскі, яны былі ворагамі, але калі ішоў працэс над Езусам, яны сталіся сябрамі, а да гэтага яны нават паміж сабой не размаўлялі. Вось такія бываюць розныя сябры, которые аб'ядноўваюцца не вакол добра, а вакол нейкіх дрэнных рэчаў, вакол помсты.
У гэтай стацыі, Пане Езу, давяраем Табе ўсіх нашых сяброў у школе, ці ў двары, ці ў доме. Дай, каб на нашым шляху сустракаліся добрыя людзі, каб мы не збіраліся вакол злых сяброў. Ойча наш, который ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будь воля Твоя, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амен. На шляху я Цябе сустракаю, і цяжка крыжа датыкаю. Езу, за Табой пайду ціха, суцешу смутак Твой крыху, цяжкі ад грэху нашага свету. Узяў на рамёны крыж так, як брата, крыж так, як брата. На шляху я Цябе сустракаю, і цяжка крыжа датыкаю. Езу, за Табой пайду ціха, суцешу смутак Твой крыху. Стацыя другая. Езус бярэ крыж. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысте, Бо праз крыж і муку сваю свет адкупіў Ты. Крыж – гэта таксама вобраз нашых абавязкаў, тое, што мы павінны рабіць. Кожны з нас мае свае абавязкі. Бацькі, мама, тата, старэйшыя, браты, сёстры. Кожны з нас. Гэта абавязкі рабіць урокі, гэта абавязкі прыбірацца дома, дапамагаць бацькам. У адной з прыпавесцяў пан Езус кажа: «Кажыце і рабіце так, як слугі. Слугі мы недастойныя, зрабілі тое, што павінны зрабіць». Кожны з нас мае такія рэчы, которые проста павінен выканаць. У гэтай стацыі просім Цябе, Пане Езу, каб мы мелі мужнасць выконваць нашыя штодзённыя абавязкі. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. На шляху я Цябе сустракаю, і цяжка крыжа датыкаю. Езу, за Табой пайду ціха, суцешу смутак Твой крыху. Цяжка упаў Ты, здёрты калены, камні ўжо плачуць, крывёй свайго Пана. На шляху я Цябе сустракаю, і цяжка крыжа датыкаю. Езу, за Табой ціха, суцешу смутак Твой крыху. Стацыя трэцяя. Езус падае першы раз. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысте, Бо праз крыж і муку сваю свет адкупіў Ты. Гэта падзенне пад крыжам, гэта сімвал падзення пад нашымі асабістымі грахамі. Часта ў нас тады прачынаецца сумленне. Гэта ўнутраны голас, который гаворыць, што адбылося нешта не так. Праз гэтае сумленне часта Бог паказвае нам сваю волю, гаворыць з намі.
У гэтай стацыі просім Цябе, Пане Езу, каб тады, калі нам здараюцца першыя грахі, больш сур'ёзныя, каб гэты голас сумлення гаварыў, каб ён быў громкім, каб мы яго не заглушалі. Ойча наш, который ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу. На шляху я Цябе сустракаю, і цяжка крыжа датыкаю. Езу, за Тобой пайду Тихо, сутешу смуток Твой крыху. Стоишь на дороге, залита слезами. залита слезами. Ты, Маті Пана, Ты, Маті Пана, и Маті наша, і Маті наша, на шляху я Тебе сустракаю, и тяжко крыжа датыкаю. Езу, за Тобой пойду тихо, сутешу смуток Твой крыху. Стацыя 4. Езус сустракае сваю маці. Кланяемся Табе, Пане Езу Христе. Бо проскрывши муку свою, свет откупил Ты. Кожная маці, кожная жанчына – гэта на самой справе герой любых часоў, нашых часоў. Гэта вялікі гераізм, калі жанчына згаджаецца, хоча нарадзіць дзіця. Толькі хіба што Гасподзь ведае, што жанчына перажывае. Святое Пісанне кажа, што ад болю жанчына мучаецца, а пасля ад радасці не падае, не памятае свайго болю. Пане Езу, ў гэтай стацыі дзякуем Табе за нашых маці, асабліва за кожную жанчыну, которая адважылася нарадзіць дзіця, хаця ўрачы нешта казалі дрэннае, за ўсе гэтыя рызыкі, которые праходзяць жанчыны. Благаславі іх за іхную мужнасць. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Тымі жанчынамі, і благаслаўлёны плод лоння Твайго Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. На шляху я Тебе сустракаю, и тяжко крыжа датыкаю. Езу, за Тобой пойду тихо, сутешу смуток Твой крыху. Выйду с Симоном, за крыж возьмуся, тело моего Пана, хай отпочне ўжо, на шляху я Тебе сустракаю, и тяжко крыжа датыкаю. Езу, за Тобой пойду тихо, сутешу смуток Твой крыху. Стацыя 5. Симон дапамагае Езусу несці крыж. Кланяемся Табе, Пане Езу Христе. Бо проскрывши муку свою, свет откупил Ты. Гэты чалавек, Сымон, вяртаўся з поля, у яго былі свае планы. Ён запланаваў свой дзень, магчыма, быў стомлены. І тут яго прымусілі, каб ён дапамог Езусу несці крыж. І ў гэтым быў провід Божы, у гэтым была рука Божая. Вельмі часта нас таксама, асабліва ў дзяцінстве, нехта прымушае.
рабіць абавязкі нейкія, прыбірацца, рабіць урокі. Часта дзеці незадаволеныя, што іх прымушаюць бацькі. У гэтай стацыі просім Цябе, Пане Езу, каб мы мелі мудрасць Тваю убачыць, што гэтыя прымусы любячых бацькоў, што гэта добро для нас. Ойча наш, который ёсць у небе, свяціся імя Твое, прыйдзі валадарства Твое, будь воля Твоя, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашыя, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. На шляху я Цябе сустракаю, і цяжка крыжа датыкаю. Езу, за Табой пайду ціха, суцешу смутак Твой крыху. А Вероніка сваёй хусткай белай твар выцірае, каб менш балела. На шляху я Цябе сустракаю, і цяжкага крыжа датыкаю. Езу, за Табой пайду ціха, суцешу смутак Твой крыху. Стацыя 6. Вероніка выцірае твар Езуса. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысте. Бо праскрышы муку сваю, свет адкупіў Ты. У нейкім сэнсе гэты подвиг Веронікі – гэта сорам мужчынам. Не было адважных, хто б дапамог Езусу. Адважная аказалася гэтая жанчына. Часам так здараецца. Бог так умець нас засароміць. І любы адважны ўчынак, любы гераічны ўчынак у імя любві, у імя добра для іншых, ён бачны Богам. І Господь узнагароджвае Вероніку, узнагароджвае таксама многіх з нас за адвагу, за ўсялякае праяўленне любві. Пане Езу, просім Цябе ў гэтай стацыі, каб мы не сароміліся і былі мужнымі праяўляць любоў да людзей, которые вакол нас. Вітай, Марыя, полная ласки, благословленная Тымі жанчынамі, і благословленный плод улоння Твайго Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грешных, цяпер і ў хвіліну смерти нашай. Амен. На шляху я Цябе сустракаю, і цяжка крыжа датыкаю. Езу, за Табой пайду ціха, суцешу смутак Твой крыху. Знову упаў Ты, і ўстаць так цяжка, на зямлі вельмі бруднай, ад нашых правінаў. На шляху я Цябе сустракаю, і цяжкага крыжа датыкаю. Езу, за Табой пайду ціха, суцешу смутак Твой крыху. Стацыя 7. Езус падае другі раз. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысте. Бо праскрышы муку сваю, свет адкупіў Ты. Часто грахи наши повторяются. Мы кажем на споведи, что постановляем выправиться. Часом кажем, что постановляем больше не грашить. Особливо просим Тебе зараз у этой стации, Пане Езу, каб гэтыя словы не были пустыми,
каб як мага хутчэй мы зразумелі, што пастанаўленне выправіцца – гэта праца, гэта высілак, гэта не пустыя словы. Часта дзеці гэтага не разумеюць, на жаль, не разумеюць гэтага дарослыя, таксама бяздумна гаворым гэтыя словы на споведзі. Пане Езу, дай нам міласць, як мага хутчэй узяць адказнасць за гэтыя словы. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная тымі жанчынамі і благаслаўлёны плод лоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. На шляху я Цябе сустракаю, і цяжкага крыжа датыкаю. Езу, за Табой пайду ціха, суцешу смутак Твой крыху. Езу, што кажаш Езу, што кажаш тым, што так плачуць тым, што так плачуць на свае віны? на свае віны? Гляньце спачатку, Гляньте спачатку, на шляху я Цябе сустракаю, і цяжкага крыжа датыкаю. Езу, за Табой пайду ціха, суцешу смутак Твой крыху. Стацыя 8. Езус уцешае жанчын. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысте, бо праз крыж і муку сваю свет адкупіў Ты. Дзіўнае суцяшэнне ад Пана Езуса. Жанчыны суцяшаюць яго, а ён кажа: плачце па сабе і па дзецях вашых. Гэта вялікая спакуса бачыць праблемы ў жыцці іншых людзей і не звяртаць на самой справе, што адбываецца ў нашым жыцці. Часта мы так робім, мы бачым, што вакол нас людзі злыя, неадпаведныя, а самі за сябе не надта хочацца нам брацца. Пане Езу, дай нам як мага хутчэй зразумець, што трэба браць адказнасць перш за ўсё за сваё асабістае жыццё, духоўнае жыццё. Ойча наш, который ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Дай нам сёння і адпусці нам правіны нашыя, як і мы адпускаем вінаватым нашым. Не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амен. Я Цябе сустракаю, і цяжкага крыжа датыкаю. Езу, за Табой пайду ціха, суцешу смутак Твой крыху. Што зрабіць магу я, Што зрабіць магу я, бо бо ўстаць не можаш, а мне так сумна, а мне так сумна, што Ты, Пане, плачаш. што Ты, Пане, плачаш. На На шляху я Цябе сустракаю, і цяжкага крыжа датыкаю. Езу, за Табой пайду ціха, суцешу смутак Твой крыху. Стацыя 9. Езус падае 3 раз. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысте, бо праз крыж і муку сваю свет адкупіў Ты. 3 падзенне, магчыма, тут бачым сімвал залежнасцяў ад розных грахоў. У дарослых залежнасць часта ад алкаголю можа праяўляцца, а дзеці маюць сваю залежнасць ад кампутара, ад тэлефона. Многія людзі, думаючыя, мысліцелі сучаснага свету, даўно б'юць трывогу, што мы яшчэ будзем пажынаць плёны нашай цывілізацыі.
У гэтай стацыі просім Цябе, Пане Езу, дай нам міласць як мага хутчэй бацькам адумацца, узяць пад кантроль гэтую тэму інтэрнэта, кампутара. Дай міласць Тваю не быць залежным дзецям ад гэтых рэчаў. Ойча наш, который ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзе валадарства Тваё, будь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Дай нам сёння і адпусці нам правіны нашыя, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амен. На шляху я Цябе сустракаю, і Цяжкага крыжа датыкаю. Езу, за Табой пайду ціха, суцешу смутак Твой крыху. Езу, што дорыш Езу, што дорыш людям свет цэлы, людям свет цэлы. яны ж нават знялі Яны ж нават знялі з Цябе ўсё адзенне. з Цябе ўсё адзенне. На шляху я Цябе сустракаю, і цяжкага крыжа датыкаю. Езу, за Табой пайду ціха, суцешу смутак Твой крыху. Стацыя 10. З Езуса здзіраюць адзенне. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысте. бо праз крыж і муку сваю свет адкупіў Ты. Падчас крыжовага шляху з Езуса здзекваюцца, яго б'юць, плююць, прыніжаюць яго, апранаюць у пурпур, у панарожку кланяюцца нібыта каралю і ўрэшце зрываюць адзенне. Гэтае жаданне здзеквацца з'яўляецца часта з самага дзяцінства. Дзеці здзекваюцца ў школе з аднакласнікаў, здзекваюцца, часам і катуюць жывёлаў. У гэтай стацыі просім Цябе, Пане Езу, каб дабрыня і любоў размясціліся ў сэрцах нашых. Господі, абмый сваёй крывёю, каб гэтага жадання прыніжаць і здзеквацца не было ў сэрцах нашых дзяцей і ў нашых сэрцах. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Тымі жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. На шляху я Цябе сустракаю, І цяжкага крыжа датыкаю. Езу, за Табой пайду ціха, суцешу смутак Твой крыху. а Твае руки, На Твае руки, што настулілі што нас тулілі да свайго сэрца, да свайго сэрца, цвікамі прыбілі. цвікамі прыбілі. На шляху я Цябе сустракаю, і цяжкага крыжа датыкаю. Езу, за Табой пайду ціха, суцешу смутак Твой крыху. Стацыя 11. Укрыжаванне Езуса. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысте. Бо праз крыж і муку сваю свет адкупіў Ты. Укрыжаванне Езуса прыбіваюць ягоныя рукі. Знак крыжа для нас з'яўляецца сімвалам нашай веры. Многія гэтага не разумеюць, многія цураюцца. Некаторыя баяцца нават падчас каляды, падчас свята, аб'яўлення Гасподняга напісаць на дзвярах гэтыя таямнічыя літары КМБ. Некаторыя баяцца паказаць, што мы веруючыя, што католікі.
У гэтай стацыі просім Цябе, Пане Езу, каб мы не цураліся Твайго крыжа, каб мы не цураліся гэтага знаку, не сароміліся нашай веры, не баяліся маліцца перад ядой пасля яды, не баяліся сказаць, што мы веруючыя. Ойча наш, который ёсць у небе, свяцеся імя Тваё, прыйдзе валадарства Тваё, будь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амен. На шляху я Цябе сустракаю, і цяжкага крыжа датыкаю. Езу, за Табой пайду ціха, суцешу смутак Твой крыху. Цёмна ўжо стала, Цёмна ўжо стала, як паміраеш, як паміраеш, а ты ўжо неба а ты ўжо неба крыжом адчыняеш. крыжом адчыняеш. На На шляху я Цябе сустракаю, і цяжкага крыжа датыкаю. Езу, за Табой пайду ціха, суцешу смутак Твой крыху. Стацыя 12. Езус памірае на крыжы. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысте. Бо праз крыж і муку сваю свет адкупіў Ты. Евангелие кажа нам, што калі Пан Езус паміраў на крыжы, адбыліся знакі. Заслона ў святыні разарвалася, стала цёмна, і нават тыя, хто быў пад крыжам, вызналі: сапраўды Ты, Сын Божы. Падобныя рэчы сур'ёзныя адбываюцца падчас смерці многіх людзей. Зараз у гэтую хвіліну, Пане Езу, давяраем Табе тых, которые ў дадзеную хвіліну канаюць на мяжы жыцця і смерці. Пане Езу, пашлі сваіх анёлаў, няхай прыйдзе Багародзіца ім на помач, няхай злыя духі не пануюць над імі. Памажы ім у гэтай бітве, у гэтую хвіліну, у гэтым пераходзе з гэтага жыцця ў жыццё вечнае. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. На шляху я Цябе сустракаю, і цяжка крыжа датыкаю. Езу, за Табой пайду ціха, суцешу смутак Твой крыху. Крыж апусцеў ужо, Крыж апусцеў ужо, кроў тут засохла, кроў тут засохла, а вочы маці ад слёз не сохнуць. ад слёз не сохнуць. На На шляху я Цябе сустракаю, і цяжкага крыжа датыкаю. Езу, за Табой пайду ціха, суцешу смутак Твой крыху. Стацыя 13. Езуса здымаюць з крыжа. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысте. Бо праз крыж і муку сваю свет адкупіў Ты. Панна Марыя, маці Езуса, трымае на руках цела свайго сына. Яна па-чалавечы ў жалобе, але верыць, што так трэба было, што гэта пачатак вялікай місіі, которую учыніў Христос. У гэтай стацыі молімся, Пане Езу, за тых людзей, которые ў жалобе, которые страцілі сваіх блізкіх, асабліва недаўна,
альбо хто не можа прымірыцца са смерцю сваіх блізкіх, хаця это ўжо даўно адбылося. Можа, нехта не можа сябе прабачыць. Пане Езу, молім Цябе, каб Дух Святы прыйшоў наведаў тых, которые не прымірыліся яшчэ з развітаннем, з расстаннем, з тымі, которые дайшлі з гэтага свету. Ойча наш, который ёсць у небе, свяціся імя Твоё, прыйдзе валадарства Твоё, будь воля Твоя, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашыя, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амен. На шляху я Цябе сустракаю, і цяжка крыжа датыкаю. Езу, за Табой пайду ціха, суцешу смутак Твой крыху. Цела майго Пана Цела майго Пана паклалі ў грабніцы, паклалі ў грабніцы, усё наваколле усё наваколле ціша гарнула. ціша гарнула. На шляху я Цябе сустракаю, і цяжкага крыжа датыкаю. Езу, за Табой пайду ціха, суцешу смутак Твой крыху. Стацыя 14. Езуса кладуць у грабніцу. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысте, бо праз крышы муку сваю свет адкупіў Ты. Некаторыя бацькі баяцца браць сваіх дзяцей на могілкі, баяцца, каб дзеці ўдзельнічалі ў нейкіх пахавальных набажэнствах, каб не думалі пра смерць. Пане Езу, мы молімся ў гэтай стацыі за гэтае месцы пахавання памерлых, асабліва за тых, у каго ўжо няма родзічаў, хто ніхто не ўспамінае іх у малітве, за безымянныя магілы, за людзей забітых у вайне ці закатаваных, расстраляных. Давяраем Табе іх міласці Божай, Тваёй міласці. Асабліва за гэтыя месцы, дзе ніхто ўжо даўно не ўзносіць малітвы. І таксама за нас, каб мы не баяліся могілак, каб мы не баяліся разважаць пра адыход з гэтага жыцця. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Тымі жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. На шляху я Цябе сустракаю, і цяжкага крыжа датыкаю. Езу, за Табой пайду ціха, суцешу смутак Твой крыху. Пане Езу, дзякуем Табе за гэтае набажэнства, за гэтыя рэкалекцыі, за гэты перыяд, за дар жыцця, который Ты нам даў. Паводле вучэння Касцёла, праходзячы набажэнства крыжовага шляху, калі памолімся ў інтэнцыях святога Айца, можам атрымаць адпуст за некага з памерлых. У хвіліне цішыні падумаем, за каго з памерлых хацелі пахвяраваць адпуст з гэтага набажэнства. І в інтэнцыях святога Айца молімся. Ойча наш, который ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзе валадарства Тваё, будь воля Твоя, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амен. Вітай, Марыя,
полная ласки, Пан с тобою, благословленная теми женщинами, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Амин. Хвала Отцу и Сыну и Духу Святому, як была спрад веку, теперь и завсёды, и на веки вечные. Амин. Пан з вами. И с Духом Твоим. Нехай вас благословить усемогутный Бог, Отец и Сын и Дух Святый. Идите в супокої Христа. Дякуємо Пану Богу. Єсу Христе, Збавца свету, дай мне силы нести крыш, слову правды, веру широ, дай мне, Божа, ласки Твоей. Коли ласка за звездочками, дети.